Зараз вельмі востра стаіць пытанне па Полацку, па калысцы нашай дзяржаўнасці. І гэта не выпадкова. Яшчэ 4 гады назад Беларускі фонд культуры, краязнаўчая газета сумесна распачалі праект, прысвечаны Полацку. Правялі вялікую канферэнцыю, прысвечаную этому у мастацкім нашым музеі. І сустрэліся у той час з намеснікам старшыні Савета міністраў Наталіяй Качанавай. Спроба, на жаль, у той час, 3 гады назад, не мела працягу, скажем. Маўчала прэса, як дзяржаўная, так, між іншым, і недзяржаўная. Толькі ў краязнаўчай газеце час ад часу з'яўляліся невялічкія, але інфармацыя аб тым, што робіцца ў Полацку. Таму і не выпадкова Тележнікаў Владимир Михайлович выступіў спачатку ў Народнай волі, а зараз это друкуецца з маім дадаткам у краязнаўчай газеце. Можна сказаць, крык аб дапамозе Полацку. Полацк моцна пастрадаў як горад, калі яго зрабілі выключным раённым цэнтрам, пакінуўшы раённую адміністрацыю. Не падумалі ў той час нашы кіраўнікі аб тым, што Полацк – это самая велізарная каштоўнасць, калі гаварыць аб помніку гарадскога маштабу у нашай краіне. Ні Мінск, ні Брэст, ні Гродна, ні Магілёў, ні Гомель, параўноўвацца з ім не многа. Это калыска нашай беларускай дзяржаўнасці, за што мы зараз моцна змагаемся. Таму пачытайце у краязнаўчай газеце думкі Тележнікава, не гісторыка, не архітэктар, не археолог, просто чалавека, які хварэе за свой горад, за яго гістарычнае мінулае і упэўнены хорошую будучыню.